Прывітанне ўсім, з вами Белла Фокс. Як я абяцала, будзем рэгулярна праводзіць сустрэчы з незалежнымі журналістамі, і сёння ў нас сустрэча нумар 2. Я яе вяду адмыслова ў цішотцы з адзінарогам, каб нагадаць усім прыхільнікам рэжыму Лукашэнкі, якіх вышыняў могуць дасягнуць стартапы без умяшальніцтва гэтага рэжыму, адпаведна. Ну і сёння маі госці, дазвольце павітаць, гэта Павел Свердлоў, галоўны рэдактар Еўрарадыё, а таксама мой калега па штабу аб'яднаных сілаў і прадстаўнік студэнцкага задзіношвання Ярослав Григор'еў. Вітаем вас у студыі. Вітанне. Вітаю. Вельмі радыя вас бачыць і хачу, каб вы крыху распавялі нашым гледачам пра сабе. Ну што, хто пачне? Я пачну, да? Я Павел Свердлоў, мне 37 гадоў, з іх 20 я займаюся журналістыкай. Цяпер я галоўны рэдактар Еўрарадыё. Доўгі час пасля 2020 года быў у Мінску, але цяпер знаходжуся ў Варшаве, дзе знаходзіцца уласна галоўная рэдакцыя Еўрарадыё, наш такі адміністрацыйны, а цяпер ужо і крэатыўны офіс. Ну, Еўрарадыё спазнала, як бы это сказаць, невялікія, але рэпрэсіі цягам 2020-2021 года у нашых журналістаў, якія працавалі ў Мінску, забралі акрэдытацыі, пасля ўлады зачынілі наш карэспандэнцкі пункт, таму мы вымушаныя былі не бегчы, але пакрысе ўсе пераехаць за межы Беларусі. Цяпер мы знаходзімся ў 5 розных краінах і працягваем працаваць. Калі вам што-небудзь цікава пра мяне, калі ласка, пытайцеся, цягам праграмы адкажу. Дзякуй вялікі. Ну вось мне будзе вельмі цікава запытацца, як каардынаваць працу журналістаў, калі геаграфічна супрацоўнікі знаходзяцца адразу ў некалькіх краінах. Пра гэта мы размаўлялі таксама з Беларускай асацыяцыяй журналістаў на нашай першай сустрэчы. Ну, я перадаю тады слова табе, Ярослав, і хачу, каб ты таксама ўзгадаў тыя рэпрэсіі, да якіх меў дачыненне рэжым, чаму ты зараз у Літве. Дзякуй вялікі. Ну, паўтаруся, Ярослав, экс-старшыня моладзевага парламенту пры Магілёўскім гарадскім савеце дэпутатаў. Сёння вяду тэлеграм-канал і не толькі ў розных соцсетках Беларусіяна. Гэта нейкае такое прадстаўніцтва беларускіх кансерватараў маладзёвых. І сёння, ну, хутчэй я ўвогуле моладзь прадстаўляю, не толькі студэнцтва, хаця сам у сучасных умовах з'яўляюся студэнтам ЕГУ, магістранцкай правовой праграмы. І, уласна кажучы, я быў таксама рэпрэсаваны за выступ на мітынгу у Магілёве, заклікаў, уласна кажучы, проста выконваць заканадаўства, прычым, што выступаў на мітынгу дазволеным. То бок гэта быў такі даволі нечаканы прыклад таго, як мясцовыя ўлады дазволілі пратэставы мітынг, у нас Цумараў там мэр, дазволівалі ўсё адно, кадыбоўцы пачалі цікавіцца там у сяброў, у бацькоў, хто такі, навошта заклікае там гаравыканкам нібы штурмаваць і гэтак далей. Таму сёння апынуўся ў Вільні, дзе і працягваю змаганне, у тым ліку прапагандысцкае, мне сатырычны гумарыстычны контент, бо сёння, як мы ведаем, як увогуле звычайна робяць все дыктатары, таталітарныя кіраўнікі, яны спрабуюць запалохаць беларусаў, а адзін з найлепшых прыкладаў зброі супраць страху – гэта гумар. Таму і спрабуем высмейваць іх парокі. Дзякуй вялікі. Вось такой інтрадакшн, таксама пра сабе распавяду ў 2 словах. У журналістыцы працавала шмат разоў і была журналісткай альтэрнатыўнай моладзевай платформы ў свой час. Гэта такой саюз моладзі, які не быў афіцыйна прызнаным на Беларусі. Працавала на радыё ў Будапешце на грамадзянскім некалькі гадоў, і потым вось падчас падзеяў мінулага году напісала 2 артыкулы пра пратэсты на ангельскай мове для міжнародных сторонак Белсату. Вельмі спадзявалася папрацаваць з прэс-клубам, але была затрымана, і, на жаль, прыйшлося з'ехаць, пасля чаго я працавала 7 месяцаў ведучай аўтарскай праграмы і навінным карэспандэнтам радыёстанцыі УНЭТ, а зараз з'яўляюся ведучай онлайн-контенту на Ютубе у большай ступені для штабу аб'яднаных сілаў ШОС. І вось гэта новая моя аўтарская праграма, не апошняя,
дзе хочацца ў прамым эфіры без цэнзуры размаўляць і адказваць на вашы пытанні, якія вы дасылаеце ў розных чатах, і высвятляць меркаванні адзін аднога, каб наша журналісцкая супольнасць жыла і надалей. Бо жыве Беларусь. І вось маё першае пытанне будзе такім да Паўла. Сёння мы ўсе знаходзімся ў такой сітуацыі, калі працаваць з Беларусі вельмі складана, пазбаўляюць акрэдытацыю, затрымоўваюць нашых калегаў, робяць усялякага кшталту перашкоды, і нам, журналістам, прыходзіцца ў шматлікіх выпадках рабіць такі выбар паміж свабодай і працай у эміграцыі, які, можа быць, у цябе ёсць параі і нейкі вось свой досвед таго, як паспяхова працаваць з-за мяжы на аўдыторыю, якая засталася дома. Ну, па-першае, тут трэба сказаць, што гэта вельмі вымушаная мера, і, безумоўна, калі быў выбар, то мы б заставаліся ў Беларусі. Але мы бачым таксама, што у Беларусі проста магчымасці для працы журналістам яны імкліва скарачаюцца. То бок, калі я пабачыў, што я ўжо 90% таго, што я раблю, знаходзячыся ў Беларусі, магу рабіць па-за межамі краіны, і я думаю, што все добра разумеюць, што журналіст у Беларусі не можа цяпер таго, што ён мог 2 гады таму. Умоўна кажучы, 2 гады таму, да нават год таму, я памятаю, вось быў ператрус у кватэры Марыі Калеснікавай пасля затрымання яе ў той жа дзень. І я пайшоў, гэта таму, што вельмі блізка ад нашай рэдакцыі, на праспекце Незалежнасці, там кватэра, крыху спусціцца ўніз, все близко. И мы зашли в подъезд, мы дошли до этих силовиков, которые стояли на лестничной пляцовке. Мы их спокойно пофоткали, причем там я им сказал, я зараз вас буду фоткать. Кто хочет, отвернитесь, кто не хочет, стойте так. 1 отвернулся, 2 застались стоять так. Я их сфоткал, вышел спокойно оттуль. Мы дочакаліся, пакуль яны ўсе вынесуць адтуль нешта там, што яны нарабавалі, з'ехаў гэты бус. І зразумела, што вот сёння год прайшоў з тых падзеяў. Калі б я дайшоў вось так вось по пад'езду да гэтых сілавікоў, на гэтым бы ўсё і скончылася, То бок меня падразу затрымалі, забралі б тэлефон, пасадзілі б той самы бус, свезлі, у лепшым выпадку там на суткі, а ў горшым выпадку надоўга. То бок журналіст, калі ён нават застаецца ў Беларусі, ён можа здымаць цяпер толькі аднекуль з-за кута, ці нейкім іншым чынам хавацца. Вось так вось все гэта эвалюцыянавала. На прэс-канферэнцыі, можна хадзіць на прэс-канферэнцыі, але што мы там чуем і дзеля чаго увогуле туды хадзіць, калі на вострыя пытанні ўлады не адказваюць, там медычнай статыстыкі нармальнай не дачакаешся ад іх. І ў выніку я б сказаў, што не так-то мы шмат згубілі, калі з'ехалі. Прынамсі, мы думалі, што ўсё будзе нашмат горш, То бок, што працаваць будзе нашмат цяжэй, што мы нашмат горш будзем разумець, што там адбываецца, як увогуле, што эта ўся счэпка знікне. А калі падумаць пра то, што мы атрымалі, то гэта сапраўды бяспека, гэта нейкая абсалютна чыстая галава, у маральным плане, што ты не дрыжыш кожны раз, калі на вуліцы бразгаюць дзверы мікрыка там. Вось, нейкі супакой, гэта таксама дазваляе працаваць лепш, больш эфектыўна. Калі ты не думаеш пра гэтыя рэчы, калі ты ведаеш, што ты ў бяспецы, табе рэальна лепш працуецца, і ты больш можаш зрабіць. Дзякуй. Мяне больш цікавіць, як усё ж такі зрабіць гэты канект. Вось ты узгадаў пра Марыю Калеснікаву, сёння ад яе бацькі мы даведаліся пра тыя выданні, на якія яна запрасіла падпісацца. Гэта была новая газета, якая атрымала Нобелеўскую узнагароду, а таксама часопіс Esquire. І я ў гэты момант, калі чытала гэтую навіну, падумала пра тое, што не так шмат беларускіх выданняў у нас ёсць у друкаваным выглядзе, на які могуць нашыя палітвязні падпісвацца за крату. Што вось пра гэта думаеш? Я думаю, што гэта класна, што яны дагэтуль засталіся.
яны сапраўды ёсць. Таксама я хотел бы сказать, что так, сёння Колесникова сказала, что она хотела бы подписаться на новую газету, а учора новая газета у сваім тэлеграме запрашала людзей подписаться на тэлеграм-канал Еўрарадыё у знак солідарнасці і як бы супраць таго тэрору, які адбываецца ў Беларусі. Ну, таму што вось мы бачылі, гэта я таксама з задавальненнем абмеркаваў, як проста прыпужнулі вось крымінальнай адказнасцю за падпіскі на экстрэмісцкія ў двух косях тэлеграм-каналы, і людзі пачалі масава адпісвацца ад тэлеграм-каналаў беларускіх медыяў. Вось так працуе тэрор, калі чалавек не разумее, за што яго могуць пакараць, але разумее, што можа быць пакараны за ўсё, што заўгодна. Ён спрабуе мінімізаваць вось гэтую магчымасць, і пачынае увогуле спыняе сваю актыўнасць у грамадскую, так, адпісваецца ад усяго, пачынае нічога не рабіць, апатыя такая пачынаецца. Вось, конечно, супраць гэтага выказвалася новая газета у тым посце. Ну, тут трэба нагадаць ізноў жа, што нельга пазбегнуць адказнасці, нельга пазбегнуць магчымасці быць пакараным у таталітарным грамадстве. Гэта можа адбыцца ў любы момант і па любой нагодзе. Вось, то бок, вось гэтыя адпіскі, яны, конечно, класныя. Ну, я разумею, што людзі баяцца, людзі спрабуюць неяк пра сваю бяспеку клапаціцца, але яны нічога не гарантуюць абсалютна. Як пісалі ў той жа дзень, забяруць ваш тэлефон і падпішуць вас на ўсё, ад чаго вы адпісаліся толькі што. Такія выпадкі ўжо былі. Пра новую газету і пра газеты для вязняў, канешне, яны знаходзяцца ў абсалютна жахлівым становішчы, таму што ўсё, што яны могуць глядзець, гэта беларускае тэлебачанне. Але я так скажу, што і беларускае тэлебачанне пры пэўным крытычным стаўленні да таго, што ты глядзіш, дае дастаткова інфармацыі. То бок, калі гучыць сказ, типа, як дрэнна, што сабралося столькі пратэстоўцаў па беларускаму тэлебачанню. Ну, мовна кажучы, там слова цяпер выкарыстоўваюцца іншыя абсалютна, там проста абражаюць людзей, тых, хто супрацьстаіць Лукашэнку. Але адзін чалавек чуе, як дрэнна, а іншы чалавек чуе, сабралося столькі пратэстоўцаў. То бок нават з беларускае тэлебачанне можна дастаць все ж такі нейкія сэнсы пра тое, што рэальна адбываецца ў краіне. Но на Еўрарадыё ўсё роўна падпісацца б не атрымалася, на жаль. Разумею, і перад тым, як перадаць слова Ярославу, хочу, па-перше, пацвердзіць твои словы успамінамі, якія былі год таму, бо я ў камеры нумар 13 у ічу Акрэсціна сустрэла прадстаўніка акрэдытаванага СМІ у жылеце прэса сінім, і ўжо год таму не было бяспечна працаваць. Дарэчы, на студэнцкім маршы была затрыманая калега з онлайнеру, і мы былі змешчаны ў адну камеру да судовага паседжання, і разам таксама за знакамітым фотографам Студбая Заміроўскім і вось гэтай дзяўчынай з онлайнеру былі прымушаныя глядзець прапагандысцкі нейкі фільм унутры Акрэсціна. Гэта для мяне быў вельмі цікавы досвед. Адмовіцца, канешне, за кратамі ты не маеш права. Але вось, калі мы размаўляем пра навіны, я хацела б патлумачыць, што адбылося з тым ролікам Лебедзевай, у якім узгадваецца артыкул 382 пра захоп улады і пра народныя амбасады, дзе паказалі таксама мяне і вырвалі з кантэксту маё пытанне, дзе я цытавала Зянона Станіславовича Пазняка, ягонаму прадстаўніку знаў Павлу Усаву, і мы абмяркоўвалі, як можна патлумачыць тое інтэрв'ю, якое Пазняк даў Белсату, і з кантэксту, як заўсёды, выразалі адпаведны кавалак і падалі нібыта гэта мае словы.
Таму я вельмі спадзяюся, што нашы палітвязні, калі ў іх была магчымасць глядзець гэты ролік, а я ўпэўнена, што ім яго паказвалі, што яны зразумелі, ўсё ж такі ўзгадалі, як працуе БТ, бо мне нават мои сябры дасылалі на Facebook пытанне, што я мела на ўвазе. І прыйшлося знайсці гэты фрагмент з прамой жывой трансляцыі штабу аб'яднаных сілаў на YouTube і выразаць гэты некалькі хвілін, каб паказаць той кантэкст, у якім гэтыя словы былі агучаныя. У меня вось пытанне да Яраслава. Па-першае, я з'яўляюся тваім падпісчыкам, беларусяны руліць, вельмі цікавы контент. І распавядзі, як твоя грамадская актыўнасць прывяла цябе ў новы такі вось журналісткі стан. Ты пачаў рабіць нейкі свой контент, там даволі шмат аўтарскіх відэа, і калі я не памыляюся, вы таксама нешта робіце, што дадаецца ў стыкер-пакі на Telegram. Ці вы ў спісе ўжо экстрэмісцкіх матэрыялаў, альбо яшчэ гэта наперадзе, як лічыш, як у цябе ўражанне? Пакуль не, на жаль, бо гэта ж вялікая рэклама, экстрэмізм сёння. Гэта, як ведаеце, паказчык якаснасці контенту. Таму я, ведаеце, што я нават пісаў сам на сябе, глядзіце, якія ў мяне пасты, трэба ўжо ўносіць. Але пакуль што ніякай рэакцыі няма, пакуль што, відаць, мала перашкаджаем іх працы. Ну, всё у будучыні. Датычна таго, як прыйшоў, проста насамрэч у свой час задумаўся аб тым, што ось з кропкі гледжання беларушыні, ось такой нацыянальнай ідэі, сёння, на жаль, не шмат ёсць арганізацый і медыа, той же, была у свой час і моладзь БНФ, быў і малады фронт, і гэтак далей, але сёння, на жаль, іх медыа ўплыў даволі абмежаваны, і я заўсёды клапоціўся, запытваўся, чаму не стварыць нешта такое, і як робяць тыя ж альтрайты ў Амерыцы, як робяць заходнія кансерватары, чаму мы не можам гэтак жа? І мне казалі, слухай, ось ты так думаеш, ось ты і зрабі. Я думаю, чаму бы не, сапраўды? Бо хочаш зрабіць нармальна, якасна, зрабі сам. Ось так і атрымалася. А тым больш, што, як я ўжо казаў, што мемы, гумар сёння для моладзі гэта, напэўна, самы эфектыўны варыянт распаўсюджання інфармацыі, сваіх ідэяў і гэтак далей, бо сёння складана адмаўляцца ад таго, што інтэрнэт-прастора, нават проста гумарыстычны контент, гэта таксама сродак уплыву. І палітолагам, сацыёлагам, безумоўна, трэба улічваць гэта, той же будоўлі кампаніяў. Таму ось так, праз высмеянне, праз сатыру мы прасоўваем і сваю думку, і зноў гэта ж барацьба, змаганне з дэпрэсіяй, бо, на жаль, сёння, калі там год чакаеш, другі, то такія думкі некаторыя ў галаву лезуць, хочаш, не хочаш. І людзей трэба ад гэтага некая разнастайнасць уводзіць у іх жыццё, паказваць, што не ўсё так дрэнна, ось глядзіце, у іх яшчэ горш. І, канешне, гэта шмат каму дапамагае, шмат хто дзякуе за такі контент. Таму будзем працаваць і далей. Так, сёння яшчэ TikTok з'явіўся, і я бачу ўсё больш і больш палітычнага контенту менавіта там, з розных арганізацыяў. Таму я згодная з тым, што вельмі вось кароткія сторыс у Instagram, TikTok, кароткія відэа, нейкі вось мемы сапраўды з'яўляюцца новым такім лічбавым інструментам, каб працаваць з моладдзю. А ў мяне вось ёсць яшчэ пытанне, ці лістуецеся вы з кім-небудзь з затрыманых журналістаў, і ці былі асабіста знаёмыя, што думаеце пра той, які працягваецца гвалт над працаўнікамі медыа на Беларусі? Гэта самае галоўнае, што ўвогуле па сутнасці павінен рабіць той самы дыктатарскі рэжым, гэта закрыць вочы, каб людзі не бачылі, што адбываецца, не разумелі, у якім накірунку рухацца ім. Я сам меў зносіны свой час з вясной, прынамсі, з тым же Бураковым, і просто там нават такая была сувязь, што былыя, так скажем, настаўнікі, ці тыя, што дзейнічаюць нават зараз, яны удзельнічалі ў той самай падтасоўцы бюлетэняў, і яны звярталіся да мяне, да каго можна, з кім можна паразмаўляць наконт таго, што вось я б хацеў гэту інфу распаўсюджыць, кінуць заклік, што вось такой-то школе адбываўся фальсіфікацыя, адбывалася. Да каго можна звярнуцца? Я ведаў, што вясна гэтым таксама займаецца, і праз такі вось асабістыя знаёмствы вся гэта праца праводзілася. На сённяшні момант, наколькі я ведаю, атрымалася ў іх з'ехаць, таму з большасці ўсё класна. І таксама і белсатаўцы, з
Еўрарадыё, на жаль, вось ніяк не атрымалася пакуль папрацаваць. Можа на будучыню нешта і будзе. Таму вось так. Зараз дасылаем свае CV да Пашы і ў прамым эфіры заклікаем да супрацы. Паша, як вось ты ставішся да таго, што адбываецца? Ці ты лічыш, што ціск павялічыўся, ці застаецца на тым жа ўзроўні, як некалькі месяцаў таму? Вось апошнім часам з нагоды гэтых блакаванняў рэсурсаў, з нагоды ўнясення ў спісы экстрэмістаў, з нагоды выхаду пастанаўленняў, паводле якіх за падпіску, за каментары, вось прынамсі, калі быў забіты Андрэй Зельцер, пачалі прыцягваць да адказнасці, рабіць вось гэтыя прымусовыя паказанні на відэа з тых людзей, якія наўпрост былі актыўнымі грамадзянамі ў сеці. Ну, я думаю, что не открою ни для кого Америки, калі скажу, что ціск павялічваецца, безумоўна. І гэта, конечно, вельмі дрэнна для беларускага грамадства, потому что ўсё больш людзей апынаюцца за кратамі. Гэта трагедыя іх, гэта трагедыя іх сем'яў. І калі гэта скончыцца, я ўжо прагназаваць не магу. Але з іншага боку, гэта сведчыць пра тое, што працягваецца барацьба. Да? Калі рэжым працягвае сажаць людзей, гэта значыць, што ён на словах кажа, што ён перамог, але калі ты перамог, ты ўжо нікога не сажаеш. Все, перамога скончана, да? А значит, не скончана. Нічога не скончана. І яшчэ 200 чалавек апынаюцца за кратамі. А пасля яшчэ абяцаюць пасадзіць всіх, хто падпісаны на экстрэмісцкія каналы у двухкосях, да? Вось. То бок, гэта ўсё ідзе вось так вось па спіралі, да? І гэта сведчыць пра тое, што беларускі народ не супакойваецца, што не можа супакоіцца і Лукашенко з яго рэпрэсіўным апаратам. Ну і паўтаруся, можна 1000 разоў паўтарыць, што перамога, все хорошо, сторонка перагорнутая, давайте цяпер жыць як раней, да? Можна так сябе ўпэўніць у гэтым, магчыма, можна загіпнатызаваць з дапамогай там прапаганды. Яшчэ там 3% насельніцтва, да? Вось, але ўсё гэта як бы такі аўтатрэнінг, ну, выдаванне жаданага за рэчаіснасць. Но ў рэчаіснасці ўсё не так, і пра гэта падкрэсліць, сведчыць у першую чаргу тое, што рэпрэсіі ўзмацняюцца. Ну, а стаўленне, якое можа быць да гэтага стаўлення? Ну, натуральна, адмоўнае. Хацелася б, каб у Беларусі перасталі сажаць людзей, павыпускалі невінаватых. І вось гэтая аблава на каментатару, ну, гэта таксама нешта па-за здаровым сэнсам, да? І вось тое, што, напрыклад, адбылося сёння, гэта Міністэрства ўнутраных спраў адказала на петыцыю з нагоды вокладкі Мінскай праўды са свастыкамі, да, на вокладцы. Там некалькі свастык на адной вокладцы, і мы ведаем, што раней міліцыянты прыцягвалі да адказнасці людзей нават за антыфашысцкія стыкеры ВКонтакте, да, то бок калі там свастыка вось так выкідаецца ў сметніцу, да, это ж свастыка, прапаганда нацызму, калі ласка, штраф там ці суткі, так? Вось. То тут міліцыя не знаходзіць ніякага парушэння, тым, што свастыка публікуецца на вокладцы газеты, якая прадаецца у кіёсках, ляжыць на палічках у Белсоюздругу там і так далее. То бок, это другое, да? Ну, атрымліваецца як бы так. І вось мы жывем у такой сістэме двайных стандартаў, і пакуль гэта не скончыцца, да? Вось улады яны самі не разумеюць, што пакуль яны самі будуць дзеліць людзей, беларусаў, да, грамадзян Беларусі на два лагера, на дрэнных і добрых, да яны самі такім чынам падкрэсліваюць, што вось гэта дрэнныя беларусы, да, з іх гледзячы, да яны нікуды не падзеліся. Дзе былі, там і засталіся, як бы, да? Вось, і можна, канешне, калі у такім выпадку скончыцца рэпрэсіі, да? Калі вось улады будуць працягваць, нарошчваць, ці калі яны ўсіх проста забяруць, ці калі ўсе з'едуць. Ну, вось два такіх шляха.
І той, і другі шлях абсалютна неверагодны. На ўсіх не хопіць месца, і пра гэта казалі зноў жа вось там учора і пазаўчора. Арыштаваць 500 000 подписчикаў зеркала у Тэлеграме немагчыма, дзе знойдзецца столькі месца, да? Там 500 000 подписчикаў Нексты. Вось. Ну, а наконт з'ехаць, ну, таксама гэта немагчыма. Так што ці ўлады будуць зацягваць гайкі, пакуль у іх хопіць моцы, ці ўсё ж такі нешта зразумеюць, тое, што іх актыўнасць у першую чаргу падкрэслівае тое, што барацьба працягваецца, і пачнуць мяняць сваю стратэгію, выпускаць людзей. Дзякуй. Ну, а мне падаецца, што сёння набывае карысць і важнасць менавіта праца грамадзянскай журналістыкі, калі нашы грамадзяне робяцца нашымі корэспандэнтамі. З мінулага году гэта практыкавалася і блогерам Сергеем Ціхановскім, якому дасылалі ягоныя прыхільнікі нейкі матэрыял. І нехта працавала па гэтым прынцыпу, наколькі сёння гэта карысны такі інструмент, каб людзі ананімна дасылалі матэрыялы, якія публікуюцца потым у медыа ці на адпаведных пляцоўках у сеціве на старонках блогераў і влогераў. Што думаеце? Ну, відаць, я тут шмат адказваю на папярэдняе пытанне, да, то няхай Ярослав адкажа. Але адным сказам, ці Еўрарадыё карыстаецца таксама такой дапамогай? Натуральна, мы карыстаемся, нам шмат вельмі ўсяго дасылаюць наш аккаунт Еўрарадыё падкрэсленне Мінск. Ну і гэта, магчыма, не гатовыя нейкія сюжэты, да, як блогеры, напрыклад, робяць, а гэта назіранні, тое, што падалося людзям парадаксальным ці цікавым, нешта яны заўважылі, што трэба праверыць, да? Вось, ну, а наконт блогераў, ўсё ж такі я ўспрымаю блогераў як самастойных творцаў. Ёсць больш там папулярныя, типа Мелказёрава, ёсць менш папулярныя, да? Мы таксама можам супрацоўнічаць. Мы можам выразаць кавалачак з якога-небудзь відэа, невялічкі, там секунд на 10-15, які-небудзь яркі, да? Даць пра тое, што вось такім-то блогу з'явіўся сюжет про тое, там вот ведется вот так вот, калі ласка, поўная спасылка, спасылка на поўную версію, глядзіце там-то і там-то. Ну так дапамагчы, у прынцыпе, самім атрымаць контент, да, і пушнуць крыху там гэты блогерскі відос. Ну што праўда, што мы заўважылі, это тое, што вельмі нешмат аўдыторыя Тэлеграма, вось менавіта, яна вельмі нешмат клікае па ссылкам куды-небудзь на іншыя пляцоўкі. Ну, это сведчыць, у прынцыпе, статыстыка усіх. Вот. Дзякуй. Ярослав? Так, вельмі шмат з гэтым прыходзіцца працаваць. Канешне, апошнім часам, ну, людзі даволі так асцярожна ставяцца, канешне, да таксама пытанняў сваёй бяспецы, сваёй ананімнасці, і часам, ну, безумоўна, некае блогерства ў Беларусі сёння у сэнсе палітычным, гэта амаль такая справа немагчымая. Але кінуць нейкі контент, нейкі вось, напрыклад, што было на Дзень ведаў, напрыклад, ці пасля яго крыху далей, там блогерка Лукашыская прыязджала, ну, так скажем, у школу, і выступала, што вось там нейкія вось гэтыя фашысты, нацысты пад БЧБ, значыць, прасоўваюць свае гэтыя думкі звычайныя, і нам вось трэба больш ісці да расейскага свету, там, да духоўнасці так званых і так далей. Там хтось з залу выкрикнуў, што мы не рускія, мы беларусы, калі вось яна пра вялікую там рускую культуру распавядала. І такого кшталту, напрыклад, і аўдыазапісы, там і нейкія таксама гісторыі часта дасылаюць, таму, але зноўку часта не атрымоўваецца іх нават запосціць, бо, ну, проста ёсць пагроза таго, што ты падставіш чалавека і ці там яго напрамкі неяк вызначыць, ці проста яго сяброў. Таму, канешне, не ўсё можна посціць з таго, што дасылаецца, але такое адбываецца часта. Ну, я скажу ад сабе, што калі мы праводзім нейкія галасавыя чаты ў штабе аб'яднаных сілаў, у нас зараз
працуе новая сістэма, гэта тое, што мы зачытваем нават тыя пытанні, які ў галасавы чат, які створаны адпаведна для таго, каб камунікаваць голасам, прыходзіцца вось зараз адміністратарам галасавых чатаў зачытваць проста гэтыя каментары з тэлеграм-каналаў, з каментароў, бо людзі зараз баяцца таго, каб быць распазнанымі па голасе у тым ліку. І тут варта нагадаць і пра то, якую вялікую працу зрабілі кіберпартызаны з руху супраціў, якім нават Уладзімір Цэслер прысвяціў адпаведны такі малюнак з дзвярыма і надпісам «Стукач». Вось такія вось даносы, пра якія мы даведаліся, сведчаць і пра тое, што і я бацькі таксама не спалі ў мінулым годзе, і што менавіта нашы грамадзяне, нашы суседзі даносілі пра тое, якая грамадская актыўнасць ёсць сярод прыхільнікаў пераменаў. Што вы пра гэта вы думаеце? Я думаю, што асабіста я, нават калі б знаходзіўся ў Беларусі, я б не пайшоў пісаць на дзверы сваім там суседзям-даносчыкам, што яны стукачы, хаця я знайшоў, што хлопец, з якім мы сядзелі за адной партай у першым класе, напісаў 2 даносы, да? І больш за то там раскруцілася гісторыя, я не ведаў, але ён апынуўся арганізатарам аўтапрабегаў. Карацей, ён за руку, там была сустрэча, Лукашенко неяк хакей пагуляў і там да гледачоў выйшаў, да, і вось ён там фоткаўся з Лукашенком. То бок настолькі 2 розныя шляхі мы з ім прайшлі, вось з хлопчыкам, з которым мы, калі нам было па 6 гадоў, сядзелі за адной партай рэальна ў школе, да? Вось мы проста на 2 супрацьлеглых полюсах. І ў маім пад'ездзе ёсць таксама даносчык, але не даносіў на мяне, даносіў там на нешта ў горадзе, на гарадскіх вуліцах. Але я абсалютна разумею людзей, якія, гэта слова ўладаў, да, але яны радыкалізаваліся, сапраўды, да? Бо калі доўга фантазіраваць пра тое, як радыкалізаваліся людзі, і доўга дражніць іх, і доўга парушаць свае ж законы, і перапісваць свае законы пад сябе, то людзі будуць на это рэагаваць. Гэта відавочна. Вось людзі сапраўды радыкалізаваліся і перайшлі ўжо да актыўных нейкіх, хто, напрыклад, канешне, у тым, каб напісаць праўду на дзвярах у чалавека няма, як бы, мне здаецца, асаблівага злачынства, да? Вось, але вось сёння Дзяржкамітэт судебных экспертыз судовых, да, пацвердзіў, што спалілі маёмасць яго кіраўніка. Гаворка відавочна ідзе пра машыну, навіны пра гэта былі 2 тыдні таму. Ось 2 тыдні яны маўчалі і вымушаныя былі, я не ведаю чаму, вось сёння распавесці пра гэта, да? Гэта ўжо сур'ёзна. Я б на месцы ўладаў задумаўся. Калі такое адбываецца, да, то далей ізноў жа будзе горш. Чым больш заціскаюцца гайкі, тым больш незадаволеных людзей. Чым больш людзей памірае ад каранавіруса, якога типа не існуе. І вось мы таксама даведаліся учора, што даўным-даўно у беларусаў была магчымасць, у ўладаў Беларусі была магчымасць атрымаць вакцыну AstraZeneca, але яны не скарысталіся, да нармальна. Спутнік, кітайская, все пойдзе, як бы, да. Цяпер людзі паміраюць, бальніцы перапоўненыя, і тыя людзі, якія застаюцца ў жывых, сваякі памерлых, яны ж все гэта бачаць. І, связаць 2+2, фразу ад каранавіруса лечыць трактар і баня, і гарэлка, да, да цела свайго, там, я не ведаю, бацькі, мужа, маці, бабулі, на руках у труне, гэта, мне здаецца, на гэта нашы людзі здольныя. У нас вельмі шмат людзей з вышэйшай адукацыі ў краіне, ў рэшце рэшт. І як чалавек будзе на это рэагаваць? Маўчаць будзе? Ці пачне разбірацца, а як да гэтага дайшло увогуле? То бок беларускія ўлады, яны самі правакуюць, яны самі ствараюць для сябе свае праблемы. Той стратэгіі, якую яны выбралі,
яны толькі пераводзяць супрацьстаянне ў больш жорсткае, і мы гэта бачым, мы бачым гэтыя навіны. Яны-то адмоўчваюцца па 2 тыдні, да? Але ў выніку ўсё роўна пацвярджэнні адбываюцца. Да? Паўтаруся, кожнаму сваё. Людзі, которые вырашаюцца на помсту, яны мусяць несці, разумець, якая адказнасць будзе. Да? То бок, што іх могуць злавіць, катаваць і далей трымаць у турме і ў выніку прысудзіць да якога-небудзь шалёнага тэрміну. Да? Але мы бачым, што хто кажа пра помсту часцей за ўсё цяпер публічна. Да? Памятаеце, калі вось Андрэй Зельцер загінуў і супрацоўнік КДБ, што пачалі казаць депутат нават нейкі, былы вайсковец сказаў, забіць за аднаго 20 ці 100, да? Пакінем задушкамі, што чалавек прапановвае забіваць грамадзянаў сваёй краіны, да? Але хто кажа пра помсту, хто кажа пра тое, што трэба, і што ўвогуле адбываецца цяпер, як не помста за тыя падзеі 2020 года, калі забіраюць людзей па фотаздымках вядомых, да, як вось Злата Януковіч, студэнтка 3-го курса хімфака, пазаўчора з'явілася навіна, дзяўчына з вельмі вядомага фотаздымка, дзе стаяць у счэпцы. То бок, улады самі помсцяць і думаюць, што гэта толькі яны, да, пакрыўджаныя ў гэтай сітуацыі, напужаныя і здольныя помсціць. Але не, кожнае дзеянне, яно правакуе супрацьдзеянне. Гэта, мне здаецца, гэта мусіць быць відавочным абсалютна для ўсіх, у тым ліку для чыноўнікаў, якія прымаюць рашэнні. І пружына, якую вось яны, пружына рэпрэсій, якую нарошчваюць, якую яны сціскаюць, да, яна рана ці позна расціснецца. І трэба нейкім чынам все разварочваць. Не ведаю, ці адказаў я менавіта на тое пытанне, якое мне задавалі, але проста так вельмі інфарматыўна з гэтай нагоды выклаў. Вельмі інфарматыўна, і я хацела дадаць, што, напэўна, канешне, была згода з Расіяй наконт вакцынаў, бо спутнік зараз не прызнаецца развязам, але ён вельмі быў распаўсюджаны на розныя рынкі краінаў суседзяў, такія як Беларусь, і мне вядома, што нават у Беларусі зараз была распрацавана нібыта свая вакцына, але што тычна вось тэрмінаў, канешне, у Еўропе былі распрацаваны гэтыя вакцыны раней, і вельмі кепска, што гэтым шансам дзяржава не скарысталася. Зусім я згодная з таго, што ты сказаў. Дзякуй вялікі, што нагадваеш пра тых, хто робіцца палітвязням. Я таксама хачу нагадаць пра 2 палітвязняў, карыстаючыся гэтай магчымасці жывога эфіру. Гэта, па-першае, Зміцер Фурманова, які дагэтуль знаходзіцца ў ШИЗА, у штрафным ізалятары, мусіў з яго сысці некалькі дзён таму, але гэтага не адбылося. І вось што цікава, я ведаю ад ягоных бацькоў, ад ягонай дзяўчыны, якая таксама зараз знаходзіцца ў Вільні, што дасылаліся лісты ў рознай рэдакцыі, каб паведаміць, што ён павінен выйсці з-за кратаў 21 альбо 22 кастрычніка. На жаль, пакуль вялікія буйныя СМІ пра гэта навіну не далі, але мы хочам гэта зрабіць. Зараз, па-другое, у сеціве былі звесткі пра тое, што блогер Шары Кот звярнуўся да грамадзянаў Беларусі з такой вось просьбай пра яго паклапаціцца, бо не мае блізкіх сваякоў, які маглі б яму дасылаць лісты і рэчы. І я вельмі спадзяюся, што зраблюся зараз яшчэ адным голасам, які вось гэту інфармацыю даносіць і просіць па падтрымку. Ярослав, вось што ты думаеш пра тое, што мы абмяркоўваем? Ці ёсць што дадаць? Наконт даносчыкаў і гэтак далей, так я вас зразумеў. Я асабіста гэтым не займаўся, канешне. Мы адзінае, што вось сэнсе супраціву і гэтак далей тэлефанавалі, памятаю, міліцыянтам. Наконт мінавання хутчэй не, але ось нейкія заклікі рабілі, напрыклад, што ось некае злачынства адбываецца, давайце нарад. Калі там, напрыклад, пратэсты шлі, каб проста адцягнуць іх увагу. Ось гэтым накірунку так. Але помсціць, напрыклад, тым жа даносчыкам, гэта звычайна проста даволі недалёкія людзі, якія, канешне,
іх трэба будзе прыцягваць да адказнасці, але ну не прыярытэтна зараз гэта прыярытэтна гэта некаторыя вось кшталту Марзалюка також. Ось ім так панадакучваць трэба, канешне, ім можна нешта такое зрабіць. А людзі звычайныя, некаторыя просто вымушаны гэта зрабіць, бо на шмат на каго ёсць метады ўплыву. Сям'я, крэдыты і гэтак далей, дзеці. Таму часам, канешне, у гэтым кожным выпадку трэба разбірацца індывідуальна, бо ніколі не ведаеш, з-за чаго чалавек так паступіў, ось звычайны грамадзянін. Таму зноўку помсціць вось проста грамадзянам гэта, ну, напэўна, не першачарговая, прынамсі, справа, а вось ідэолагам і гэтак далей, нейкаму афіцэрству, які вось заклікаюць, напрыклад, забіваць беларусаў, канешне, хацелася ім падарунак нейкі даслаць часам. Дзякуй. Ну, мне вось падаецца, што гэта больш з той парадыгмы, пра якую ты казаў на пачатак гэтага эфіру, калі распавядаў пра тое, што вельмі добрай зброяй супраць страху з'яўляецца гумар. Я думаю, што шмат якія грамадзяне наўпрост напужаныя перспектывай затрымання і ведаюць, якія на сёння ёсць прапорцыі, калі ў нас недзе 2000 затрыманых па палітычных матывах і больш за 40 000 грамадзян былі рэпрэсаваны. Напэўна, ўжо лічба гэта павялічваецца зараз. І распачаты крымінальныя справы за каментары ў сацыяльных сетках у вялікай ступені з'яўляецца вось такой чырвонай кнопкай, каб гэта пачуццё страху у грамадзянаў актывізаваць, на маю думку. Але мне цікава тое, што ўлады сёння вельмі шмат капіруюць тыя метады, якімі карыстаюцца і журналісты, і тыя метады, якімі карыстаюцца грамадска-палітычныя рухі ў апазіцыі да існуючага рэжыму. І мне цікава, каб вы падзяліліся сваімі думкамі наконт таго, як мы можам з гэтым скарыстацца для будучыні Беларусі, які мы задаем тон, які потым капіруецца прапагандістамі і нават самімі уладамі. Што думаеце пра гэта? Нас капіруюць, нас прызнаюць. Як мы можам з гэтым скарыстацца? І як мы можам таксама данесці інфармацыю да як мага больш вялікай аўдыторыі, не гледзячы вось на гэты інфармацыйны вакуум, на гэтыя запужванні і на тое, якая зараз ідзе праца з боку Маргарыты Сіманян. Я б мог сказаць, што, ну, прынамсі, з таго, як яны капіруюць нас, то той же Літве, калі адбываліся пратэсты, яны ж нават гэтую двайніка нефты зрабілі, што вось там тудым-сюдым. Ну, канешне, гэта все выглядае жудасна, неякасна, і, на шчасце, у іх няма такого кшталту людзей, якія маюць веды, якія маюць матывацыю, бо за грошы ты, ну, сапраўды якасна не зробіш. І з гэтага можна было толькі пасмяяцца, што звычайна людзі рабілі. Тычна таго, як выходзіць на аўдыторыю ў сучасных умовах, ну, напрыклад, тым же экстрэмістам, так, то мне здаецца, то гэтыя паліттэхналогіі ўжо даўно распрацаваны, і гэта зноўку нас вяртае да сістэмнай палітычнай працы, то бок будаванне іерархіі, выхадаў прамых на паплечнікаў, бо звычайна у партыйцаў і рухаў так яно і працуе, бо, ну, нельга адштурхоўваць толькі ось ад тэлеграм-каналаў, патрэбна жывое знаёмства, жывыя сувязі. І пры такіх умовах, калі іерархія гэта існуе, ну, ніякая там забароны тэлеграм-каналаў не будзе перашкаджаць далейшай працы і распаўсюджанню інфармацыі. Дзякуй. Павел? Ну, нас відавочна капіююць, нас, прадстаўнікоў апазіцыі, да, калі это пачалося яшчэ даўным-даўно, можа, з фразы «не мы фашысты, вы фашысты», да, то бок, і далей мы бачым, што як фашыстоўцы па сутнасці дзейнічаюць адны, але абвінавачваюць у гэтым іншых, да, і вось ізноў жа, мне здаецца, учора дзяржсакратар Савета бяспекі сказаў, што новы Нюрнберг, у ім мусіць быць ціханаўская латушка і іх прыхільнікі. То бок тыдня не прайшло з канферэнцыі ў Нюрнбергу, якую зладзіла нацыянальнае народнае антыкрызіснае кіраванне.
да, і дзе ў прынцыпе выступаў Латушка. Вот мне хацелася б звярнуць увагу спадара Вальфовіча, што Латушка толькі што пабываў у Нюрнбергу і нічога з ім не адбылося там. То бок не, былі ўсе шансы взять яго там, судзіць за нешта, да, калі ён сапраўды здзейсніў тое, што яму беларускія ўлады прыпісваюць. Але не, нічога падобнага не адбылося. То бок Нюрнберг для Латушкі – это рэакцыя, адзеркальванне такое беларускімі ўладамі таго, што прыдумала, да чаго звярнулася апазіцыя, да чаго звярнуліся іх праціўнікі. Ну, мы насамрэч бачым вельмі шмат такога. Для журналістыкі больш актуальнае пытанне гэта пытанне прафесійных стандартаў. Вось калі была вайна ва ўкраіне, яны вельмі шмат дыскусавалі, ну там вайна не скончылася, далей маю актыўную фазу, там 14-15 гады. Яны вельмі шмат дыскусавалі наконт таго, ці мае права журналістыка ў такой сітуацыі захоўваць аб'ектыўнасць. То бок на вайне ты не можаш пісаць і пра чырвонаармейцаў, і пра фашыстаў. Калі вот ідзе вайна добра, да, ты мусіш, вось мне здаецца, што і гэта перамагла гэтае гледзяшча, да, што ты мусіш заняць нейкі бок, вось калі ідзе вайна. І у прынцыпе роўна да таго ж цяпер штурхаюць беларускія медыа, беларускую незалежную журналістыку. І ў прынцыпе это адказ і на ваше было пытанне, заняўшы пэўны бок, адразу можна разлічваць на большую папулярнасць сярод прыхільнікаў ці Лукашэнкі, да, ці Ціханаўскай, і ну, атрымаць вось гэтую аўдыторыю просто таму, што яна пачне лічыць цябе сваім. Да? Але ўсё ж таки мне падаецца, што нават калі прапаганда апускаецца да, ну, ўсё ніжэй і ніжэй, да, яны там прабіваюць дно за дном, спярша мы жахаліся ад фотак за спінная заронка, дзе там петля побач з чалавекам, да, там далей яны просто ўжо перайшлі на, ну, пачалі мацюкацца ў сваіх праграмах, да, і абражаць, і ну, карацей, я уже не кажу просто про мову варожасці, год народнага адзінства, да? То бок, ізноў жа, адной рукой год народнага адзінства, а іншай рукой мы абражаем тых, хто з намі не згодны. Класнае адзінства. Вось, так што мы не зможам незалежныя медыі канкураваць з імі, калі мы самі не пачнем рабіць тое самае, да? Калі мы не пачнем заходзіць на тыя ж эмацыянальныя вось стандарты, да? Калі мы не пачнем крыху рабіцца блогерамі рэзкімі ў ацэнках, да, увогуле раздаваць гэтыя ацэнкі, лепіць ярлыкі. Ну, мне падаецца, што нельга нам гэтага рабіць, таму што правільна, у пэўным сэнсе Карпенкоў сказаў, мы не яны. Яны не мы, яны не могуць быць намі, а мы не хочам быць імі. Як бы тут вельмі вялікая розніца. Да? Яны не могуць працягваць цывілізаваную размову у медыях, да? Яны падтасоўваюць факты, абражаюць, абвінавачваюць, а мы не хочам быць як яны, мы хочам быць вышэй за гэта. Можа, гэта з гледзяшча удзельнікаў барацьбы, да, і рэвалюцыянераў, гэта менш набліжае да поспеху іх, да? Ну, але з гледзяшча журналістаў, якія, ну, ўсё ж таки не мусіць прымаць удзел у гэтай барацьбе. Я калісьці казаў, што калі Ціханаўская прыйдзе да ўлады, Еўрарадыё застанецца ў апазіцыі. Мы будзем задаваць Ціханаўскай і яе камандзе тыя пытанні, якія палічым неабходнымі, якіх будзе вымагаць ну, стан эканомікі, там, канкрэтная сітуацыя, іх поспехі мы будзем адзначаць, іх паразы, да? Бок, ну, мы, журналісты, яны мусяць заставацца. Хто вось застаецца над гэтай схваткай, той па-ранейшаму журналіст. Ну, а пра
дзяржаўных гэтых супрацоўнікаў дзярж-ТБ мы уже давно пішам як пра прапагандыстаў, таму што відавочна, што тое, што яны робяць, да журналістыкі не мае абсалютна ніякага дачынення. У мяне два тэрміновых пытанні з нагоды таго, што ты толькі што сказаў. Першае, Я вельмі трындзючы, прабачце. Не, вельмі добра, што ідзе жывая размова, але мне вельмі цікавіць, якое было самае некамфортнае пытанне, якое вы задалі офісу. Гэта першае пытанне. Другое пытанне – гэта тое, што зараз мы існуем у такой сітуацыі, калі з аднаго боку дзяржмедыя не запытваюцца па каментары і меркаванні беларускай апазіцыі, з другога боку незалежныя СМІ таксама адмаўляюцца браць нейкія у большай ступені афіцыйныя каментары. Вось гэтыя два пытання адразу пастаюць. Да, паспрабую хутка адказаць. У прынцыпе, я думаю, што па-ранейшаму самым некамфортным пытаннем, якое мы задалі Ціханаўскай, гэта было пытанне, чый Крым. Гэта было яшчэ падчас выбарчай кампаніі. Вот Зміцер Лукашук, які сядзіць за маёй спінай, задаў яго, і ўсё гэта там справакавала даволі вялікую плынь каментароў і рэакцыя, да? Але Ціханаўскай задаюць пытанні непрыемныя, да якіх яна не гатовая. Мы недавно стрымілі сустрэчы з ёй у Варшаве, і мы просто паказвалі, як гэтае пытанне задавалі людзі. То бок, у прынцыпе, нашы журналісты таксама маглі б гэтае пытанне задаць. Так, і проста іншымі вуснамі яны прагучалі. Яе пыталі, яна была не гатовая адказваць на пытанне пра аўтакефальную царкву беларускую, напрыклад, да? Вось, яе пыталі пра тое, калі яна пачне займацца аб'яднаннем дыяспар, вельмі такіх палярызаваных, таксама у іх няма адзінства. Карацей, задаюцца Ціханаўскай непрыемныя пытанні, яна на іх адказвае, медыі ўсё гэта асвятляюць. Так, а другое было пытанне... Пра тое, што дзярж-СМІ не беруць каментары ў апазіцыі, а апазіцыя ў дзяржчыноўнікаў. Слухайте, нам недавно прыйшоў ліст на запрашэнне на пасяджэнне Палаты прадстаўнікоў. Какое-то будзе там адкрытае пасяджэнне, дзе можна будзе з дэпутатамі, паразмаўляць. А Куку недавно прыйшоў ліст паўдзельнічаць у выставе з нагоды Дня народнага адзінства. Я памятаю, там нейкі кава на адкрыцці выставы у магазине «Глобус» у Мінску. Хочацца нагадаць... Нагадаць гэтым людзям проста хочацца, што мы самі імі пазбаўленыя права працаваць у Беларусі. Чаго вы... То бок, калі табе кажуць, ідзі адсюда, ты нам не патрэбны тут, ты не мусіш тут працаваць, то што мы будзем лезці са сваімі «нет, калі ласка, дайце нам каментар». Мы хацелі б заставацца ў Беларусі, хацелі б браць каментары, але калі нам кажуць «не, вы нам не патрэбны», мы не будзем гэта рабіць. Добра. То бок, зноў жа гэтую сітуацыю стварыла ўлада. І мы з ёю зрабіць нічога не можам, гэта абсалютна афіцыйная забарона на працу. Так што ўсе пытанні да Міністэрства інфармацыі, ці да МЗС. Тут, такую, зноў жа, это ж не мы законы ў Беларусі вызначаем, это яны вызначаюць законы. Зноў жа, калі кажуць, апазіцыя давяла да санкцый. Не апазіцыя вырашала, прымала ўсе гэтыя рашэнні. Апазіцыя ў Беларусі не прымае ніякіх рашэнняў. Прымае Лукашенко і яго вертыкаль. Вось хто давёл да санкцый, пагаршае сітуацыю. То бок, мы б з задавальненнем працавалі так, як мы працавалі ў 19-м годзе і ў 20-м. Але не, гэта не хоча сама дзяржава. І такім чынам папрокі, што мы там не працуем з дзяржаўнымі чыноўнікамі, я думаю, што яны не да месца. Не, просто пытанне задаваць, чаму так, вельмі хацеў пачуць, хто у гэтым адказны, хто за гэта адказны, каго можна вінаваціць, каму можна задаваць пытанні надалей, чаму такая склалася сітуацыя на той выпадак, калі раптам на БТ будзе агучаны такі пойнт, што вось вы не бярэце каментары ў Лукашэнкі. Не можам гэтага зрабіць, бо няма акрэдытацыі, усе пытанні да Міністэрства інфармацыі.
Ну, Ярослава, што ты думаеш? Напэўна, хутка трэба будзе сканчаць эфір, бо я з вами магу некалькі гадзін прасидзець у жывым эфіры і размаўляць надалей на гэтай тэмы, і спадзяюся, што яшчэ будзем сустракацца. Гатовы нас гадзіну людзі слухаць. Добра. Так. Я, до речі, наконт Євроради так само хотів би сказати дякую за ось ту саму об'єктивність, бо доволі знакомитий кандидат в свій час такое выказывание дозволил себе, что за какую нацию змагался Кастусь Каліновський. Тады, конечно, той час для меня той кандидат скончился, але, ну, сапраўды, яны з розных бокоў падыходзяць, і за гэта вялікі рэспект. Датычна зноўку вярнуцца, калі да тэмы, ввогуле можна задаць пытанне, а што сёння лукашысцкі рэжым робіць самастойна, калі вось не дублюе нас, не паўтарае за намі. Вось эфектыўна, сапраўды, напэўна, можна прыгадаць толькі выбачэнне на камеру, за што яны замаўлялі вось рэкламу на ютубах. Ну, гэта ж проста сапраўды суадносяцца з асобай Лукашэнкі. Вось гопнік, палітычны гопнік, які абсалютна неадукаваны, абсалютна недасведчаны чалавек у гэтым сэнсе, у якога там скарына ездзіў у Піцер, у якого Быкаў пісаў вершы і так далее. Я нават не разумею, насамрэч, ну ёсць жа чыноўнікі досыць адукаваны, як і сілавікі, насамрэч, як можна служыць вось такому вось. Ну, гэта я, напрыклад, для мяне ніяк не зразумець. І таму для мяне незразумела, што, ну, на каго гэта можа спрацаваць, гэтае выбачэнне на камеру. Гэта толькі адштурхне людзей. Таму нічога ім не застаецца, апроч таго, як паўтараць за намі. А калі паўтараеш, ніколі ты наперадзе не будзеш. Таму вось тут все, што можна дадаць. Вось, а ты зараз згадаў пра платную рэкламу на Ютубе, і мне згадалася, што кампанія «Честные люди» зараз зрабіла платныя ролики, дзе Анатолий Бедзька распавядае пра распрацоўку новай канстытуцыі. І вось хочацца ў прямым эфіры запытаць у вас абодвух, ці вы падтрымліваеце ідэю стварэння народнай канстытуцыі, альбо вы больш падтрымліваеце ідэю вяртання да канстытуцыі 94-го года, бо калі мы кажам пра законы, якім, на вашу думку, павінен быць самы значны пакет законаў у краіне? Бо я падтрымліваю ідэю, канешне, канстытуцыі 94-го года і лічу, што зараз трэба свае намаганні ў іншы накірунак кудысьці накіроўваць. Ну, я, калі шчыра, думаю, што это крыху не моя справа. Ёсць палітыкі, палітолагі, якія займаюцца законамі. Адзінае, што скажу, это, канешне, я готовы у нейкі пераходны перыяд узначаліць міністэрства па ліквідацыі міністэрства інфармацыі. Вось. І у вельмі кароткі перыяд зліквідаваць гэтую структуру, скараціць яе да аддзела у якім-небудзь іншым больш адэкватным і патрэбным міністэрстве. Дзякую, я вельмі далучылася з вялікім задавальненнем да такой працы. Ярослав, што ты лічыш? Датычна мяне, ну, у першы час, безумоўна, гэта павінна быць вяртанне да Канстытуцыі 94-го году, і, ну, увогуле пераходны перыяд для мяне выглядае, як яго адпісваў Мацкевіч. То бок вось той самы часовы ўрад з людзей, якія не будуць прэтэндаваць на ўдзел у палітыцы першы час. Але, ну, тут, канешне, розныя могуць быць меркаванні, трэба вырашаць зноўку беларускае грамадства, але, на маю думку, Канстытуцыя 94-го году. Іншых варыянтаў для мяне няма. Так, ну, канешне, проста мяне гэтае пытанне цікавіць, таму што у кожнага з нас ёсць канстытуцыйныя правы, якія сёння не выконваюцца, таму нейкі дзень у прававым полі губляюць сваю актуальнасць. І калі мы згадаем самыя вялікія грамадскія маршы, якія адбываліся па ўсёй Беларусі, і ўявім, што уся гэта вялікая супольнасць беларусаў радыкалізуецца з-за таго, што ў іх больш няма выйсця і прыбегне да вось last resort, такіх вось нейкіх дзеянняў будуць адбывацца тыя падзеі, якія сёння з'яўляюцца ў навінных выпусках. Я буду, на жаль, ужо сканчаць наш эфір і хачу даць кожнаму з вас магчымасць штосьці сказаць вашым слухачам, падпісчыкам, гледачам гэтага эфіру і наўпрост беларусам па ўсім свеце. Ну, я галоўнае, што хачу сказаць, гэта не трэба баяцца. Адзінае, што мы можам супрацьпаставіць тэрору, гэта салідарнасць. Немагчыма забяспечыць сваю
недатыкальнасць, калі вы знаходзіцеся ў Беларусі. Ад нас вельмі нешмат залежыць, як ад людзей, як ад грамадзянаў, ці будзем мы пакараныя ці не. А ў гэтай сітуацыі проста трэба значыцца шчыра і сумленна рабіць сваю справу, рабіць тое, што вы мусіце, тое, што вы лічыце неабходным. І галоўнае гэта быць, канешне, шчырым і сумленным з самімі сабой. Дзякуй. Я дадам, што сёння надышоў час, калі трэба браць на сябе адказнасць, трэба разумець, што сёння ад нас залежыць, які будзе далейшы лёс як наш, так і нашай краіны, бо сапраўды адбываюцца гістарычныя падзеі. І толькі ад таго, што зробім мы, будзе зразумела, ці застанемся мы незалежнымі у поўным сэнсе гэтага слова, ці застаемся ў гісторыі, што завецца. Таму зноўку я б хацеў звярнуць увагу на тое, што тыя ж прапагандысты сёння робяць беларускія, беларускія маем на ўвазе лукашысцкія, афіцыйныя, яны выкарыстоўваюць беларускія словы, беларускую традыцыю як здзек. Вось тыя самыя змагары і гэтак далей. Таму, безумоўна, нашым контраргументам, нашай контрзброі павінна быць адраджэнская функцыя, павінна быць вяртанне да сваіх каранёў, адраджэнне мовы, культуры, традыцыі і беларушчыны, бо гэта найлепшая зброя і найлепшы шчыт. Дзякуй. Я ад сабе хочу дадаць, што мы краіна партызанаў. Супраціў яшчэ толькі пачынаецца. І сёння мы перад вялікім выпатрабаваннем, такім як згублены час. Чаму ён быў згублены, кожны можа рабіць свае высновы, менавіта дзякуючы незалежным СМІ, блогерам і жывым пляцоўкам, дзе вы можаце даведацца сапраўднае меркаванне розных асобаў. Калі ласка, знайдзіце магчымасць даведвацца інфармацыю, не абавязкова нават часам быць падпісчыкам, каб яе спажываць. Знаходзьце гэту інфармацыю. Калі ў вас ёсць інфармацыя, знаходзьце спосабы яе даносіць да як мага большага кола людзей. Гэта можна рабіць офлайн праз размовы і усялякім іншым чынам па-за сецівам. Узгадайце, як мы з гэтым вельмі цудоўна справіліся, калі ў нас адключылі інтэрнэт. І я хочу вас запытаць, каб вы крытычна мыслілі і таксама разважалі на тэму таго, што ёсць праўда. Слухайце Еўрарадыё, глядзіце прамыя трансляцыі штабу Аб'яднаных сілаў ШОС, подписывайтеся на каналы Беларусіяна, Ярослава і на мой телеграм-канал Беларусь Фокс. І мы з вами працуем для вас. І жыве Беларусь. Жыве вечна. Беларусь перадусім.